А если бы у вас была возможность встретиться с Богом, что бы вы у него спросили? Наверное, если бы была возможность внеочередной встречи, то все-таки из личного спросил по совокупности своих деяний на земле, сумел я сохранить все-таки свою человеческую душу, либо все-таки негатив перевешивает то позитивное, что делал. Таких, як 52-гадовы Уладзімір Каранік, Лукашенко называе маладым пакаленнем, якое мае стаць яму заменай. За апошнія 5 гадоў Каранік паспеў пабыць міністрам аховы здароўя падчас пандэміі каранавіруса, пакіраваць цэлай вобласцю і нават на 2 месяцы прысесці ў крэсла віцэ-прэм'ера. Але ж адкуль на беларускім палітычным алімпе ўвогуле з'явіўся гэты чалавек? Чым ён адзначыўся на былых пасадах і чаму яго кар'ера робіць такія неверагодныя кульбіты, а таксама у якой страшнай справе Каранік дапамог Александру Лукашэнку. У канцы красавіка 2020 года Лукашенко правёў вялікую нараду наконт таго, як беларускай эканоміцы дзейнічаць ва ўмовах пандэміі. Тады ён заявіў, што барацьбу з заразай, то бок каранавірусам, усё больш палітызуюць, але галоўнае тут не дапусціць закрыцця прадпрыемстваў. Сейчас все говорят больше уже о экономике, о том, как будем жить дальше, о том, что 350 миллионов, то ли еще будет. Людей будет в мире голодать. А я ведь 1,5 месяца тому назад ребром поставил вопрос, и только ленивый об меня не вытирал ноги. Пандемия пройдет. Жрать что будем? Таксама Лукашенко ў чарговы раз накінуўся на сваіх падначаленых за стварэнне панікі. Наталья Ивановна, Игорь Петрович, ни в коем случае не перенапрягайте людей. Не надо устраивать панику. Мы даже дошли до того, что мы напугали людей, что это такая зараза, что надо бежать от тех, кто переболел. Хоць тады пад шквал крытыкі трапілі Наталья Качанова і Ігор Сергіенка, найбольш блізка да сэрца эмацыйны спіч Лукашэнкі успрыняў міністр аховы здароўя Уладзімір Каранік. Ад пачатку пандэміі і пасля выяўлення першага захварэлага яго ведомства ладзіла штотыднёвыя брыфінгі, на якіх медыкі адкрыта адказвалі на пытанні журналістаў і простых беларусаў. Нярэдка ў іх браў удзел і сам міністр, але пасля разносу Лукашэнкі прэс-канферэнцыі згарнулі, а з афіцыйнай статыстыкай па каранавірусе пачало адбывацца нешта дзіўнае. З прэс-рэлізаў стала цяжка нешта зразумець, а Мінздароўя закрылася ад прэсы. І гэтае рашэнне Уладзіміра Караніка стала трамплінам для яго кар'еры, але ў той жа час зрабіла яго антыгероем у вачах грамадства. Будучы міністр нарадзіўся ў 1973 годзе ў Гродні. Яго бацька кіраваў абласным камітэтам па сельскай гаспадарцы і харчаванні. Маці ж працавала ў той жа сферы і займалася статыстыкай. Таму, як можна маніпуляваць лічбамі дзеля пэўных задач, хлопец ведаў з маленства. І гэта не перабольшанне. Каранік сам расказваў пра гэта ў інтэрв'ю. Я вырос в этой среде. Когда эти встречи собирались в одном месте в компаниях, там на даче, на рыбалке, животноводы, растениеводы, ветеринары, защита растений, они между собой спорили, ну, То как есть, что всегда. такое критикали, знаете? Конечно. И какие методы, скажем так, представить статистику в более благоприятном виде, я тоже знаю. Поэтому... Внутреннюю кухню изучили, да? Ва Уладзіміра Караніка ёсць старэйшы брат Александр, які па мерках Беларусі таксама дасягнуў пэўных вышынь. У пачатку нулявых ён узначальваў управленне аховы здароўя гродзенскага аблвыканкама, а пасля сышоў у малочны бізнес. У прыватнасці ён кіраваў заводам дзіцячага харчавання ў Нясвіжы і падчас візіту Лукашэнкі частаваў таго кефірам. У меня ж там вокруг обычных простых людей много, я их угощу вашим продуктом. Нам будет приятно. Я скажу, что это брат старший министра здравоохранения, который воспитал нам министра. У школе Уладзімір Каранік захапляўся баскетболам і спрабаваў сябе ў гумары, гуляючы ў клубе вясёлых і знаходлівых. У актыўнага хлопца было шмат сяброў, але ў дзяўчат даўгавязы вучань з мянушкай Карантос вялікай папулярнасцю не карыстаўся. Настаўнікі ж адзначалі ў ім сумленнасць і вельмі добрую памяць. У старэйшых класах Каранік збіраўся паступаць у авіяцыйную вучэльню, аднак не смог туды трапіць по незвычайной причине. Я планировал подать документы в авиационное училище на летчика-истребителя, но не прошел медкомиссию по росту.
поскольку до сих пор помню те нормативы, 1,85 м стоит, 93 сантиметра сидя. Сидя я еще проходил, но стоя было уже проблемой. На тот момент был 1,88 м. У выніку хлопец пайшоў вучыцца ў медінстытут у родным Гродні, а пасля яго заканчэння выпускніка выдатніка размеркавалі ў навукова-даследчы інстытут анкалогіі і медыцынскай радыялогіі імя Александрова. Гэта найбуйнейшая клініка па лячэнні анкалагічных захворванняў у Беларусі. Там Уладзімір Каранік прайшоў шлях ад доктара-стажора да загадчыка аддзялення, а таксама абараніў кандыдацкую дысертацыю і нават знайшоў сабе жонку. На тое, каб зрабіць прапанову рукі і сэрца, у медыка сышло 3 гады. Я там работал уже почти 4 года и чувствовал себя ветераном. Мне 4-й год работал. Чувство, она пришла врачом-интерном. Поэтому, учитывая, что, скажем так, я знал больше нее, то есть она думала, что я просто в бескорыстных целях взял некоторое шефство над ней, но у меня уже тогда были далеко идущие корыстные планы. Алена Сукалінская, як і муж, стала паважаным доктарам і кандыдатам навук. У РНПЦ анкалогіі яна працуе загадчыцай лабараторыі. У шлюбе ў іх нарадзілася 2 дзяцей, хлопчык і дзяўчынка. У 2011 годзе Уладзімір Каранік пайшоў на павышэнне, і яго прызначылі галоўным доктарам мінскага гарадскога анкалагічнага дыспансера. З пераходам на менеджерскую пасаду медыку давялося адмовіцца ад асабістага аперыравання, і з таго моманту ён стаў сябе ўспрымаць больш як чыноўнік. Пры Караніку пачалася рэканструкцыя медустановы, а таксама анкадыспансер займеў новыя тамографы і апараты МРТ. Цалкам лагічна, што рана ці позна галоўнага анколага Мінска павінна было чакаць наступнае павышэнне, і яно здарылася ў чэрвені 2019 года. У выніку 46-гадовы Каранік пераскочыў праз некалькі кар'ерных прыступак і стаў адразу міністрам аховы здароўя. Прычым ва ўрад ён прыйшоў на фоне гучных карупцыйных скандалаў і публічнай крытыкі з гэтай нагоды папярэдніка Караніка Валерыя Малашкі. Это же у вас под носом. Ну вы куда смотрели? Ведь там задержаны же непосредственно ваши подчиненные. Вы мне так вот честно скажите, между нами говоря, вы способны управлять министерством? Ведь если вы не способны, дальше будет хуже. Новому маладому міністру Лукашенко даручыў навесці парадак у медыцыне. Надо навести порядок. Но это же позор, когда снизу доверху повязаны этими взятками руководители учреждений, организаций, притом хорошие руководители. На прызначэнне Караніка ў Мінздароўя некаторыя глядзелі са скепсісам. Так, напрыклад, былы кіраўнік РНПЦ анкалогіі імя Александрова Олег Суконка называў новага міністра першарадным дэмагогам, якога ва ўрад прыцягнула Наталья Качанова. І ў гэтых словах была доля праўды, бо Каранік адразу ж паабяцаў знізіць цэны на лекі і ліквідаваць чэргі ў паліклініках. Праз 6 гадоў ва ўмовах хранічнага дэфіцыту дактароў гэтыя заявы гучаць як анекдот. Праз 8 месяцаў пасля прызначэння міністрам Уладзімір Каранік сутыкнуўся з бадай што галоўным чэлленджам у сваім жыцці. 27 лютага 2020 года на прэс-канферэнцыі ён расказаў пра першы выпадак каранавіруса ў Беларусі, які зафіксавалі ў студэнта БНТУ з Ірана. Каранік выпраменьваў аптымізм і запэўніваў, што нагод для панікі няма, а таксама абяцаў, што ніякай інфармацыі хаваць не будуць. Я еще раз говорю, что мы продолжим работу строго в открытом, эффективном режиме. Мы информируем и нашу общественность, и Всемирную организацию здравоохранения. Ни желания, ни возможности скрывать ситуацию у нас нет. Але жаданні медыкаў ішлі кардынальна насуперак жаданням Александра Лукашэнкі. Той адкрыта грэбаваў небяспекай каранавіруса, прыдумляў свае метады барацьбы з хваробай і цынічна крытыкаваў першых ахвяр. У такіх умовах спробы Мінздароўя гуляць у галоснасць абярнуліся фіяска, а Уладзіміру Караніку давялося зрабіць, напэўна, галоўны выбар у яго жыцці і падпарадкавацца. А какова цена ошибки министра здравоохранения? Философский вопрос. Наверное, поломанная судьба коллег и действительно, в том числе и не вовремя оказанная помощь из пациентов, а это априори тоже человеческая жизнь, человеческое здоровье. Па выніку Беларусь адмовілася і ад масачнага рэжыму, і ад каранціна. Пакуль валанцёры за грошы простых людзей закуплялі медыкам сродкі індывідуальнай абароны, Лукашенко ладзіў суботнікі і парады, а на стадыёнах праводзілі футбольны чэмпіянат. Афіцыйная статыстыка ў той жа час паказвала фантастычна пазітыўныя лічбы. У Беларусі хварэлі і паміралі менш, чым у суседніх краінах, дзе ўсе сядзелі па дамах. Не дзіўна, што ўжо летам Лукашенко абвясціў пра перамогу над каранавірусам, а за некалькі дзён да прэзідэнцкіх
прэзідэнцкіх выбараў зладзіў дактарам урачысты прыём, на якім у прысутнасці міністра Караніка выдаў чарговы цынічны жарт. Поскольку мне пришлось эту беду, ну, как он говорит, перенести уже, ты же меня в этот золотой фонд сейчас запишешь, когда сдают кровь, плазму делают там и потом лечат людей. Так вот, я поручил министру после того, как я буду 3 раза в месяц в нарушение некого порядка сдавать кровь, ты возьми эту плазму, введи всем оппозиционерам по капле. Самый простой путь повернуть их в сторону государства, ну и в мою сторону. Поэтому вот я это публично говорю, что все оппозиционеры по капле крови получили. Они не откажутся. Ты же знаешь, когда в реанимацию попадаешь, там уже не смотришь, какая кровь, лишь бы выжить. 12 жніўня 2020 года пачаліся першыя акцыі пратэсту медыкаў. Разгублены Уладзімір Каранік асабіста прыехаў да ланцуга салідарнасці, што стаяў каля медуніверсітэта, і пачаў клікаць усіх у актавую залу на размову. Я хочу поговорить с коллегами. Это ничего плохого. Я понимаю, что на сегодняшний момент основная проблема, что мы перестали говорить. И вы провоцируете их не говорить. Я их приглашаю на разговор. Але ж дыялогу не атрымалася. Міністр з'ехаў, пасля чаго ў тэлеграм-канале Мінздароўя з'явілася паведамленне, у якім Каранік называў акцыі пратэсту зрэжысіраваным мерапрыемствам, удзельнікаў якога выкарыстоўваюць для стварэння карцінкі. Праз 5 дзён яму яшчэ раз давялося сам-насам сустрэцца з пратэстоўцамі. 17 жніўня, у дзень, калі Лукашэнку на мінскім заводзе колавых цягачоў у твар крычалі «Сыходзь», натоўп прыйшоў да будынка Мінздароўя з патрабаваннем адстаўкі Караніка. Міністру варта аддаць належнае. Ён быў адным з нешматлікіх беларускіх топ-чыноўнікаў, які не хаваўся ад людзей. Аднак пасля адказу на некалькі пытанняў раздражнёны Уладзімір Каранік вырашыў, што ж яго досыць, і пайшоў да машыны. Гэтыя некалькі дзясяткаў метраў даліся яму з вялікай цяжкасцю. Міністра ледзь не разарвалі. У той вечар сярод тысячы абураных беларусаў знайшоўся адзін, які аказаўся на баку Караніка і, па яго словах, пазваніў, каб выказаць падтрымку. Гэтым чалавекам аказаўся Александр Лукашенко. Когда у меня был очень неприятный опыт общения с толпой около Минздрава, через час раздался звонок на мобильный, адъютант набрал, дал трубку главе государства, спросил: ты как? Помощь нужна? Знаете, вот в эти моменты ты понимаешь, что человек, который относится к тебе не как к винтику системы, а как к человеку, и твои переживания, твоя судьба ему не безразлична. И это вызывает уважение. Тым не менш, праз лічаныя дні Уладзіміру Караніку давялося стаць тым паслухмяным вінцікам у сістэме. Лукашенко зняў яго з пасады міністра і прызначыў кіраўніком Гродзенскай вобласці. Прычым здарылася гэта проста падчас праўладнага мітынга ў абласным цэнтры. Нічога падобнага ў гісторыі незалежнай Беларусі раней не адбывалася. Владимир Степанович, повернись к народу. Владимир Степанович, вы за четверть века первый губернатор, которого приняли на площади. С вас многое причитается. Вы должны помочь гродненцам. Справа ў тым, што на фоне палітычнай нестабільнасці ўлады Гродна сталі даваць дазволы на акцыі пратэсту на цэнтральных плошчах і трансляцыю іх у жывым эфіры дзяржсмі. Падобна, у вачах Александра Лукашэнкі гэта выглядала здрадай, таму для заходняга рэгіёна яму тэрмінова спатрэбіўся правераны чалавек. Менавіта такім аказаўся міністр Каранік, далёкі ад клопатаў губернатараў пра надоі і аб'ёмы вытворчасці, але мясцовы. Аднак Лукашенко ўсё ж перастрахаваўся і ў Гродна сматрачым за Каранікам адправіў яшчэ аднаго экс-міністра, але ўжо з бэкграўндам сілавіка. Гаворка пра генерала міліцыі Юрыя Караева. Абодва на новым месцы развялі бурную дзейнасць і пачалі ездзіць па прадпрыемствах, дзе было шмат пратэстоўцаў. З аднаго боку, на гэтых сустрэчах новаспечаны губернатар пагаджаўся, што сапраўды былі выпадкі перавышэння паўнамоцтваў асобнымі сілавікамі, з якімі варта разабрацца. З іншага, ён абвінавачваў ахвяр гвалту ў парушэнні законаў, а пратэстоўцаў у тым, што яны не падаюць заяўкі на свае акцыі, а праводзяць іх незаконна. Аднак, калі актывісты паспрабавалі атрымаць дазвол, ім адмовілі
паставілі, цынічна спаслаўшыся на эпідэміялагічную сітуацыю ў краіне. Не абыходзілася і без адкрытай хлусні. Так, на Гродна-Азоце Уладзімір Каранік паўтарыў фейк БТ пра тое, што незалежная платформа «Голас» налічыла Лукашэнку 63% галасоў, а калі зайшла гаворка пра збітага на пратэстах дакому 16-гадовага Цімура Міцкевіча, то тут чыноўнік заявіў, што падлетак быў пад псіхатропамі. Гэтыя словы пасля былі абвергнутыя медыцынскімі дакументамі. Каб супакоіць людзей, Каранік абяцаў, што ў Беларусі пройдзе канстытуцыйныя рэформы і частка паўнамоцтваў Аляксандра Лукашэнкі пяройдзе да іншых органаў улады. Як мы ведаем, рэферэндум сапраўды прайшоў, але улады ў нязменнага кіраўніка краіны стала толькі больш. Па сукупнасці заслуг у канцы 2020 года Лукашенко выпісаў губернатару ордэн айчыны 3-й ступені, а пасля той удастоіўся найвышэйшай пахвалы ад свайго начальніка, калі Лукашенко назваў Караніка сваім патэнцыйным пераемнікам. Транзит власти один. Выборы народ избрал. Все, мои дети после меня не будут президентами. Вот у меня 2 человека моих здесь, они могут участвовать в президентских выборах. Потом будут крепкими кандидатами. Один генерал, второй губернатор. Каранік і Караеў у Гродні былі сярод перадавікоў палітычных рэпрэсій і зрабілі заходняга абласнога цэнтра рассаднік рускага свету. Там шчыравалі персанажы кшталту Вольгі Бондаравай, па даносах якой адмянялі мерапрыемствы, а таксама звальнялі і затрымлівалі людзей. Акрамя таго, у рэгіёне знішчалі магілы і мемарыялы байцам польскай арміі краёвай. Губернатар не мог не быць у курсе гэтага працэсу. Караніку ж было больш па душы дарыць кветкі музыкантам расійскага гурта «Любэ» і спяваць на одной сцене с прихильником войны Олегом Газмановым. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшим таял уголек. У канцы 2021 года Гродзеншчына стала эпіцэнтрам штучна створанага міграцыйнага крызісу. Яго кульмінацыяй стаў штурм пункта пропуску Брузгі тысячамі нелегалаў, які беларуская прапаганда паказвала ў жывым эфіры. Пасля Караніку даводзілася ездзіць да замежнікаў, якіх размясцілі ў суседнім лагістычным цэнтры, і вырашаць пытанні з цаной на шаурму. Когда начинаем разбираться с этой ценой на шаурму, то есть выясняется, что это была провокация внешне, пока сотрудник фудтрака обслуживал клиентов, кто-то поменял буквально там на несколько секунд ценники, снял, потом вернул все как было, отошел в сторону, но выложил этот ролик в сеть. Спачатку Уладзімір Каранік падобна ўспрымаў сваю адпраўку ў Гродна як часовую і нават не перавозіў да сябе сям'ю з Мінска. Аднак з часам гродзенскі губернатар стаў усё больш нагадваць Лукашэнку. Яму стварылі асобны тэлеграм-канал, які назвалі падобна да Пула першага, Пул 4-й рэгіён. Чыноўнік ладзіў паказальныя спартовыя мерапрыемствы са сваім удзелам, толькі выходзіў не на лёд, а на баскетбольную пляцоўку. Таксама Каранік адзначыўся крынжовым віншаваннем з кітайскім Новым годам, дзеля якога вывучыў некалькі словаў па-кітайску. Мира вам, благополучия, гармонии и любви. Тюнь, лай, фу, дао. Перыядычна пра Уладзіміра Караніка згадывалі ў кантэксце яго першай прафесіі. Так, у 2023 годзе былога міністра аховы здароўя выкарысталі, каб той патлумачыў, чаму у Лукашэнкі знік голас. Каранік з непрыхаваным задавальненнем выпісаў некалькі кампліментаў стану здароўя свайго начальніка. Очень большой объем совещаний, встреч. Президент очень перелеты, накопилось много работы, поэтому, естественно, как в этом режиме он сохраняет голос, вот для меня это удивительно. Хотя могу сказать, что общее состояние президента я оцениваю как очень хорошее. Ну а голос со временем становится. Летась чыноўнік вырашыў пракаментаваць недахоп медыкаў у Беларусі, які востра стаў адчувацца пасля 2020 года. Са словаў Караніка, сітуацыя не тое, што не выглядала вострай, а зусім наадварот. Я всем говорю, что за 5 лет количество врачей на 10 тысяч населения в Гродненской области выросло с 57,5 до 58. В соседней Польше этот показатель находится на уровне 24-25. Средний показатель Евросоюза 28-30. Поэтому 58 врачей на 10 тысяч населения, это по этому показателю, мы, по-моему, 4-й или 5-й в мире. Уладзімір Каранік свядома маніпуляваў лічбамі, каб выставіць сітуацыю ў лепшым выглядзе. У тым ліку і за гэта ў сакавіку гэтага года ён атрымаў чарговае апрасоўванне па кар'ернай лесвіцы. Прызначаючы яго віцэ-прэм'ерам адказным за сацыяльную сферу, Лукашенко назваў Караніка губернатарам найлепшай вобласці і падзякаваў за тое, што ён пагадзіўся яе пакінуць.
цягнуць. Пасля сыходу Караніка гродзенскія ідэолагі і бюджэтнікі зладзілі флешмоб у сацыяльных сетках, дзе гаравалі па тым, што ў іх забралі такога добрага старшыню. Але вакантнай пасада не засталася. Новым кіраўніком аблвыканкама Лукашенка зрабіў генерала Юрыя Караева. Здавалася, што праца ва ўрадзе – гэта чарговая прыступка для кар'еры Уладзіміра Караніка, але віцэ-прэм'ерам той прабыў усяго толькі 2 месяцы. Пасля здарылася сенсацыя, і Лукашенка правёў нечаканую ракіроўку. Месца віцэ-прэм'ера аддалі вернай Наталлі Пяткевіч, а Каранік раптам стаў кіраўніком Нацыянальнай акадэміі навук. Владимир Степанович тут у нас центральной фигурой оказался. Я с тобой разговаривал по телефону. Спасибо, что выдержал эти хитросплетения кадровые. Нам очень надо, как тут не обидеть академиков и Академию наук, но все-таки науку в целом поднимать на более высокий уровень. За кароткі прамежак часу працы віцэ-прэм'ерам Каранік паспеў адзначыцца толькі чарговай спрэчнай заявай. Ён абвінаваціў беларусак у тым, што яны не выконваюць план па нараджальнасці. Опросы показывают о том, что большинство белорусов планируют иметь 2 детей, а это фактически только уровень воспроизводства. То есть демографического роста мы при этом не видим, но при этом даже 30% все-таки этот план не выполняет в полной мере, имеет 1 ребенка. Гэтая ракіроўка Лукашэнкі здзівіла ўсіх, бо яе не чакалі ані сам Каранік, ані Пяткевіч. Ніхто не разумеў, што за ёй стаяла. Можа, былы гродзенскі губернатар трапіў у апалу, альбо паспеў крытычна памыліцца за тыя 2 месяцы, што Лукашенка проста не вытрываў. На самай справе усе гэтыя версіі хутчэй за ўсё міма, бо падобна, што новае прызначэнне Караніка залежала не столькі ад яго, колькі ад асобы папярэдняга кіраўніка Акадэміі навук Уладзіміра Гусакова. У Лукашэнкі да акадэмікаў сёння вельмі простыя патрабаванні. Прыдумайце мне нешта, сам не ведаю што, але каб я мог гэта камусьці прадаць. Гусакоў жа, падобна, задаволіць гэтыя хацелкі начальства ніяк не можа. Ён выпраменьвае безумоўную лаяльнасць і нават прапануе то выдаць зборнік твораў Лукашэнкі, то увогуле даць яму Нобелеўскую прэмію. Але ж калі даходзіць да справы, то тут ужо не ўсё так гладка. Згадаем той жа праект беларускага электрамабіля, які распрацоўвала Акадэмія навук. Машыну абяцалі прэзентаваць яшчэ ў 2021 годзе, але ж пасля яе выпуск бясконца пераносілі. Таму замена 72-гадовага Гусакова на 52-гадовага Караніка – гэта ў карціне свету Лукашэнкі стаўка на моладзь. Ён жа абяцаў, што хутка да ўлады прыйдзе новае пакаленне. Ну і вось, калі ласка. Тое, што ў гэтай так званай моладзі часам ужо ёсць не толькі дзеці, але і ўнукі Лукашэнку не засмучвае, бо ў параўнанні з ім гэта сапраўды людзі ўжо іншай фармацыі. Ну і Акадэмія навук для Караніка гэта дакладна не паніжэнне, бо можна згадаць лёс былога топ-чыноўніка Міхаіла Мясніковіча. У свой час ён таксама быў пастаўлены кіраваць акадэмікамі, а пасля перасеў адразу ў крэсла прэм'ер-міністра. У развітальнай прамове перад іншымі чыноўнікамі Уладзімір Каранік назваў сябе і прысутных гасударавымі людзьмі. Гэтае азначэнне гістарычна не ўласцівае Беларусі, але яно вельмі яскрава апісвае дзяржаўную сістэму, якую выбудаваў Александр Лукашенко. И также хочу всех заверить, что я по-прежнему открыт для общения, для дискуссий. И я все равно буду уже в другом качестве появляться в этом зале с четким пониманием того, что на каких бы должностях мы ни работали, мы все государевы люди и все делаем одно общее дело на благо нашей любимой Беларуси и ее граждан. И где определил глава государства нам участок работы, наша задача обеспечить эту работу наиболее эффективно и наиболее качественно.